Вітаю вас у эфіры пара. Раскажу вам пра жарсце на польска-беларускай мяжы, пакажу дзе-якія арыгінальныя кадры, якіх вы не пабачыце ў іншых месцах. Вось яна памылка рэжыма на роўным месцы спрычыніцца да гібриднай правакацыі з мігрантамі на мяжы, і ў выніку транзіт праз гэтую мяжу можа быць перакрыты, а гэта закранае інтарэсы буйных гульцоў. І тут жа, як рэакцыя, пачаліся працэсы ў рэжыме. А што яшчэ будзе? Я зараз скажу пра дэстабілізацыю рэжыма ў Беларусі. Мяркую, вы чулі пра ініцыятыву ультыматум. Яны даўно высоўваюць ідэю, пікетуюць дзяржаўныя будынкі ў Польшчы. Выпускайце палітвязняў альбо перакрыем транзіт на польска-беларускай мяжы. Канешне, палякі іх не слухалі. Пакуль рэжым сам не даў нагоду. Распалілі гібридную правакацыю з мігрантамі на мяжы, забілі польскага памежніка, і все, польскі бок гатовы дзейнічаць рашуча. Ужо на 33 гадзіны лічы перакрылі у пункце Малашевічы рух чыгункі, а гэта кітайскі экспарт чыгунка. Это сур'ёзная праблема, это беспрэцэдэнтныя крокі. Паслалі, так бы мовіць, сігнал. Заяўляюць пра закрыццё ўсіх памежных пераходаў, заяўляюць, што ўвесь транзіт будзе спынены фурамі там, і так далей. Это закранае інтарэсы вельмі многіх, у тым ліку Польшы. Таму што ў Польшы ёсць перавозчыкі, яны незадаволеныя, это можа проста пасыпацца ўвесь бізнес. Таксама это закранае інтарэсы Китая, што вельмі важна. І все, кітайцы заварушыліся, шлюць сігналы Лукашэнку. Я перакананы, што на сустрэчы ў Астане, дзе быў саміт ШОС, там таксама гутарылі з Лукашэнкам. Паглядзіце ўвогуле на ягоны стан пад гэтыя падзеі, якія пачаліся працэсы. Як выглядае ягоны стан здароўя, там трасецца галава. Яўна ён не ў найлепшай зноўку форме знаходзіцца, калісьці это чымсьці кепскім скончыцца. Перастаноўкі ў міністэрстве замежных спраў змянілі Алейніка на Рыжэнкова. Это такі сігнал, што значыцца пра перамовы з Захадам, гатовыя да дыялогу. Але які тут дыялог, калі гібридны крызіс на мяжы і гутарка пра закрыццё межаў ідзе? Лукашэнку это таксама невыгадна. Я думаю, што распалілі это пракрамлёўскія генералы. Уявіце сабе, перамір'е ў вайне, Лукашенко цалкам ад Пуціна залежны, ні перамоваў з Захадам, ні дыялогу, увогуле ніякой прасторы для манеўраў. Пуцін проста яго зжарэ. І вось ва все гэтыя працэсы уцягнутая ініцыятыва ультыматум. Это невялікая група людзей на акцыі, яны за свае грошы самастойна дабіраюцца, удзельнічаюць, робяць, што могуць, пікетуюць дзяржаўныя будынкі. І вось была акцыя на польска-беларускай мяжы, транзітны пераход для фураў, кукурыкі Казловічы. І я таксама паехаў на эту акцыю, і такую, ведаце, арыгінальную пабачыў карціну. Я чакаў, што там рэальна дарогу перакрыюць, но актывісты стаяць паўгадзіны, сыходзяць, фуры гэтыя праязджаюць, і задаю Дмітрыю Балкунцу, аднаму з актывістаў этой ініцыятывы ультыматум, чаму так адбываецца? Суть акции в том, чтобы донести до Александра Лукашенко очень четкую позицию ультиматума о том, что нужно отпускать политзаключенных и нужно прекратить гибридную войну, которую Лукашенко организовал на границе Беларуси и Польши. И в этой ситуации это требование, которое много месяцев прорабатывалось инициативной группой, которая сейчас делает здесь акцию на границе. И наши предложения в том или ином виде были донесены до польского руководства, до правительств многих других стран Европейского Союза. И, как мы видим, определенные действия уже были приняты, потому что польское правительство и президент Польши, и премьер-министр, и министр иностранных дел, они фактически выдвинули Александру Лукашенко ультиматум, потому что ситуация, которая сложилась, обсуждалась в Пекине, и то, что происходит на границе, вызывает озабоченность у стран Евросоюза, не только у Польши, и у Германии вызывает озабоченность. Это обсуждалось на днях на консультациях между канцлером Германии и премьер-министром Польши, ситуация на границе. То есть она всех беспокоит. И Лукашенко фактически получил не просто ультиматум, его фактически предупредили по всем, я понимаю, не только каналам публичным и непубличным, о том, какие будут последствия. Последствия будут такие, что граница будет полностью закрыта. И что?
Это будет означать, что ни одна фура через белорусско-польскую границу ехать не будет, ни один поезд через белорусско-польскую границу ехать не будет. Это те предложения, которые в том числе наша группа много месяцев озвучила, что это единственная возможность, каким образом остановить в Беларуси репрессии, освободить политзаключенных. Мы видим, результат есть от этого. Начал Лукашенко освобождать политических заключенных. Мы это приветствуем, и мы ожидаем, что освобождать он будет больше политзаключенных, потому что у него нет вариантов это не сделать, и мы считаем, что это единственный правильный с его стороны ход по деэскалации ситуации, которая сложилась. Ну і бачце, такая вось дыпламатычная гісторыя, што это быў сігнал, можам перакрыць транзіт фураў. Ну, дарэчы, актывісты ініцыятывы «Ультыматум» кажуць, што гатовыя тут нават перакрываць чыгуначнае спалучэнне, вось што кажа каардынатар «Ультыматуму», актывіст Руслан Хазін. Вы гатовыя прыехаць на чыгунку, прыкаваць сябе там і перакрыць гэты транзіт кітайскі? У нас были такие разговоры, и мы, в принципе, все в нашей группе были согласны поехать и сделать такую акцию. Мы надеемся, что нас услышат не только польские власти, а конкретно услышат в Минске. И мы видим уже, по крайней мере, на сегодняшний день, что белорусская сторона начала делать некоторые шаги по выполнению этих требований. Понятно, что это не показывается, что именно эти требования выполняются, но мы видим, что, во-первых, количество мигрантов резко уменьшилось, и второе, начали выпускать политических заключенных. Да, мы ожидаем того, что будут выпущены, в принципе, все политзаключенные, и будет полностью прекращен миграционный кризис на границе. Ну, я, шчыра кажучы, сумняваюся, што тут палякі дадуць беларусам чыгунку перакрываць. Але глядзіце, які зручны інструмент. Калі рэжым у Беларусі не ідзе на належныя саступкі, то заўжды можна сказаць: слухай, не, это чыгунку перакрылі не мы. Лукашэнку сказаць Сі Цзіньпіну: это беларускія актывісты, у нас тут дэмакраты, нічога не можам зрабіць, таму ідзіце на саступкі, і тады пашлем паліцыю, іх адтуль прыбяром. Дарэчы, як частка перформансу, досыць буйная група прысутнічала палякаў, рэальных палякаў, якія там выступалі супраць этой акцыі, Лукашэнку падтрымлівалі. Ці то это фанаты Лукашэнкі, ці то агенты рускага міра, як мне здавалася. Каб разабрацца, я пайшоў да іх, но яны не надта захацелі прымаць мяне ў сваю кампанію. Ja nie jestem medialnym człowiekiem. Zakrywasz to czy nie? Czy mam to zniszczyć? Mogę. No to Ну і гучала такое ментарства, павучэнне, што дурныя актывісты нічога не разумеюць, што вінаваты ва ўсім не Лукашенка, а немцы. Ale to nie jest wina Łukaszenki. А Czy кого? pan to rozumie? Nie, kogo jest wina? Wy jesteście nieświadomi w ogóle. Kto migrantów zapuszczał? To jest wina Unii Europejskiej, która nauczyła Łukaszenkę, że płaci za ochronę granic, a teraz nie płaci i dlatego mamy to, co mamy. Ну і калі жарсці скончылася там штурханіна, людзі з аднаго і другога боку атрымалі штрафы за выхад з тэлефонам на праезную частку. Вось вам і перакрыццё мяжы, так, афіцыйная акцыя, штрафавалі за пераход дарогі з мабільнікам. Ну, я пагутарыў з гэтымі палякамі, і вось што аказалася, што это прадстаўнікі фірмаў-перавозчыкаў. Яны мне агучылі свае наратывы, дзесьці можна іх зразумець. Ну, напрыклад, што, слухай, мы тут пільнуем свае інтарэсы, мы ўсё жыццё рабілі гэты бізнес, а тут нам зараз за вось гэтых актывістаў перакрыюць увесь гэты бізнес. Это ж такая жыццёвая трагедыя. Дарэчы, гэтыя ж актывісты стаялі на украінска-польскай мяжы. Здавалася б, у краіне вайна, вы перакрываеце мяжу, ствараеце украінцам праблемы. Ну, вы ж на баку рускага міра папросту, так? Ну і тут не ўсё так проста, таму што некаторыя дзялкі ва ўкраіне скарысталі гэты момант, што можна лёгка там вывозіць з Украіны, і вывозілі тавар, які не праходзіў праз тэхрэгламент, там зерне, напрыклад, і гнілое, там і неякаснае, у тым ліку, так? І стваралі канкурэнцыю польскім фермерам і недобрасумленную канкурэнцыю. Ну, і такі момант быў. І тут у нейкай ступені можна зразумець. Таксама такі прагучаў наратыў, што тут вы, беларусы, прыехалі, вашыя людзі не палітычныя, ездзяць туды-назад в Беларусь, у Польшу, стварылі нам канкурэнцыю і таксама зашкодзілі нашаму бізнесу. Ну і яшчэ што было цікава, што слухай, кажуць, ну, это бізнес, людзі заўжды гандлявалі. Это, дарэчы, праўда. Гітлер са Сталіным гандлявалі, здаецца, праз Данію,
падчас другой сусветнай вайны, калі от все падзеі асноўныя разгортваліся. Ну вось такі вось свет, такія рэаліі, так? І людзі жывуць з бізнес-інтарэсаў, у нейкім сэнсе чарка-шкварка. Ну так па-чалавечы можна іх зразумець. Цікавостка здарылася, што прапанову ў выніку гэтыя палякі зрабілі, завязаўся дыалог з актывістамі ультыматума пра тое, што, слухайце, кажуць, несур'ёзная ваша акцыя, не ўмееце вы ні халеры рабіць, давайте мы вам дапаможам. Бярэм адпачынкі, 4-5 дзён, перакрываем тут усё так, што ні адна машына не праедзе, машыны будуць стаяць да самай Варшавы, тут будуць прэзідэнт, прэм'ер-міністр, міністр замежных спраў, унутраных спраў, все тут падключацца, тут і так падключаюцца, разумееце? Міністры замежных справаў краін Еўрасаюза едуць сюды на мяжу, это вельмі сур'ёзнае пытанне. А тут яшчэ вот дапамогуць нешта падобнае арганізаваць. Давайте, вот, и все. Вот это будзе інструмент, это будзе вынік. А то, што вы тут стаіце, карацей, трэба ісці на дыалог, знаходзіць супольную мову з рознымі суб'ектамі. Это, дарэчы, прыклад для дэмсілаў беларускіх, якія там все не могуць паразумецца, мераюцца, не могуць, скажем так, прыйсці да нейкай кансалідацыі. А момант асаблівы зараз, яго упусціць ніяк нельга. Рэжым сам даў нагоду. І ў рэжыме пачынаюцца працэсы, і я хачу асабліва на гэтым спыніцца. Закрыццё мяжы польска-беларускай вялікая праблема для шэрагу суб'ектаў. Каб вы проста не думалі, што я тут выступаю за закрыццё мяжы, крый Божа, для беларусаў это катастрофа. Это все, это ізаляцыя. Пакуль яшчэ Захад не саспеў да таго, што нельга беларусаў ізаляваць. Ну это так ці інакш, Беларусь, это плацдарм, беларускі балкон, пагроза Балтыі, Польшы, Украіне. Гэта ж, слухайце, это ж 2, 3, 5 год пройдзе, і гэты плот на мяжы, мігранты не могуць праз яго прайсці, а ракеты паляцяць абавязкова. І таму патрэбна наадварот на свой бок перацягваць Беларусь. Я так вельмі спадзяюся, што ўсё-такі палякі знойдуцца разумныя людзі, якія таксама разумеюць псіхалогію рэжымаў, асабліва крэмлёўскага рэжыма, у тых гэтых генералаў пракрэмлёўскіх, што это гопнікі. А з гопнікам які можна весці дыалог? Ён нічым не скончыцца канструктыўным. Гопніка трэба тушыць на месцы, тады ён можа пасыпацца. Вот это адзіная тактыка. Я спадзяюся, палякі разумеюць гэта. І тое, што яны ўцягнулі Кітай у вырашэнне праблемы, таксама мудры крок і мае эфект. Паглядзіце. З чэрвеня 2020 года, калі вот пачалі браць палітвязняў, нікога у прынцыпе не выпускалі, а зараз пайшоў працэс. Так, выпусцілі маленькую колькасць пакуль палітвязняў. Это ввогуле несур'ёзна, так? Колькі ў нас палітвязняў? Я думаю, што не 1500, а мы маем вельмі шмат палітвязняў. 5000, можа быць, больш, проста не ведаем пра іх, але працэс пайшоў, это дае пэўную надзею, гэта абнадзейвае. Дык вось, што тычыцца суб'ектаў, так, я працягну. Лукашенко, перакрыццё мяжы польска-беларускай, катастрофа для Лукашэнкі. Па-першае, таму што сям'я Лукашэнак зарабляе на кантрабандзе, это вядомая інфармацыя, на пастаўках тавараў двайнога прызначэння ў Расію. Я думаю, што это гіганцкі проста прыбытак, калі яны яго страцяць, это бяда. Другі момант. Лукашенку неабходна для таго, каб вярнуць сваю палітычную вагу, неабходны дыалог з Захадам. Іначай проста нейкае перамір'е там у вайне, так? І все, Пуцін яго зжарэ. Эканоміка Беларусі больш, чым на 60% прывязаная да Расіі. Это для Лукашэнкі канец. А это стратэгія расейцаў. Пуцін жа ўжо заяўляе, што все, супольная валюта, трэба да гэтага саспець. Супольны парламент, то бок ён меціць у прынцыпе, магчыма, ў кіраўнікі саюзнай дзяржавы, калі там у 30-м годзе так будуць выбары, каб там легітымнасць сваю захаваць. Такія ў іх планы. Ну, у іх дакладныя планы выкарыстаць Беларусь па поўнай і анексаваць. Вось іхныя планы. Ну і таму мы зацікаўленыя ў тым, каб нейкі дыалог з Захадам наладжваўся. І вот зараз зручны для гэтага момант. А як ты будзеш яго наладжваць, калі межы перакрытыя? Можаш мяняць алейніка на Рыжынкова, ну табе неабходны гэты дыалог. Я зараз скажу пра Лукашэнку. І як это можа быць пры закрытых межах. І вось такая цікавая сітуацыя. Адзіны суб'ект, хто зацікаўлены в эскалацыі, зацікаўлены ў закрыцці межаў, это Крэмль і пракрамлёўскія генералы ў Беларусі. І яны будуць прадпрымаць меры для таго, каб Лукашенко не распачаў гэты дыалог з Захадам.
А Лукашенко будзе спрабаваць выслізнуць з сітуацыі. Ягоная мара вярнуцца да канфігурацыі 2010-х гадоў. Вось гэтая макеевская адліга, дыялог з Захадам. Эканоміка Беларусі і на Расію, і на еўразвяз працуе, ну увогуле на краіны Захада, так? І можна балансаваць. Вось гэты баланс яму неабходны. Іначай для яго это палітычная пагібель і для ягонай сям'і. Абдзяруць як ліпак. Таму я чакаю, што гэтыя працэсы, гэтая эскалацыя, яна можа прывесці да міжусобіцы ў Беларусі. Таму нічаму не здзіўляйцеся у найбліжэйшыя тыдні. Вось гэтыя пракрамлёўскія генералы, Кола, Вальфовіша, Карпенкоў, яны будуць прадпрымаць меры, каб проста не распачалося дыялогу з Захадам. Яны рэалізоўваюць стратэгію Крамля, стратэгію па беларускім балконе. Мы ж яшчэ маем беларуска-украінскую мяжу. Там, не забывайцеся, адбываюцца адметныя рэчы. Паступіла інфармацыя ад адной мамы няшчаснай, так? Яе сына 18-гадовага згрэблі, значыцца, войска, павезлі на эту салдат тэрміновай службы, павезлі на беларуска-украінскую мяжу разам з вагнераўцамі, здзейсніў суіцыд. Тут што там адбываецца? Ну, такая вось трагедыя, так? Да чагосьці там рыхтуецца, да нейкіх дзеянняў, да эскалацыі ўжо там на мяжы. Крэмль зацікаўлены быў бы, каб пажар разгарэўся на беларуска-украінскай мяжы, украінскія сілы адцягнуць. А Лукашенко разумее, што Расія ў вайне не выйграе хутчэй за ўсё. Нічога ў іх не атрымаецца. Вось зараз быў момант для наступаў на Харкаў і гэтак далей. Так маюць поспехі, горад Часів-Яр, знішчаюць гэты горад. Ну так вот стратэгічна это не катастрофа для украінцаў. А будзе эскалацыя, там тэхніка будзе паступаць да іх, будзе пералом у вайне. І тут Лукашенко, для яго это шанс палітычную вагу сваю павялічыць. І шанс вярнуцца да ранейшых канфігурацый. Я-то спадзяюся, так не адбудзецца, но ў дадзены момант нам было б выгадна, каб такія працэсы ў Беларусі пачаліся. Таму я чакаю вось гэтай вось вайны ўнутры рэжыма. Пра крэмлёўскім это не трэба, Лукашенко это трэба. І можа быць крывавая вайна. Ну, пора чамусьці такому адбывацца.